Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Мы пагаворым пра свята Троіцы. Тэма сённяшняй размовы – разбурэнне Вавілонскай вежы. Давайте прыгадаем 11 раздзел кнігі «Быццё», першыя 9 вершаў. Час, калі была адна зразумелая для ўсіх мова. У пэўны момант гісторыі людзі аб'ядналіся. У чым? 4 верш. Давайте зробім сабе горад і вежу, у якой верх будзе да неба, і гэтым зробім сабе імя, каб не расцерушыліся мы па абліччы ўсёй зямлі. Господ паглядзеў на ўсё гэта і сказаў: задумалі, пачалі, не супакояцца. Так з'явіўся Вавілон, дзе Бог змяшаў мовы. Людзі перасталі разумець адзін аднаго і спынілі праект. Тады Господ рассеяў людзей. Сашэсце Святога Духа на царкву я параўнаў з разбурэннем Вавілонскай вежы і пачаткам аб'яднання людзей. Святая Тройца – аб'яднанне людзей народаў не пад сцягам гонару, а пад сцягам подзвігу Хрыста. Паслухайце, што напісана ў пасланні да Ефесянаў. А цяпер у Хрысце Ісусе вы, што былі некалі далёка, сталіся блізкімі праз кроў Хрыста. Бо Ён – супакой наш. Праз Яго мы маем доступ да Айца ў адным духу. Адзінства Бога можа стаць пачаткам адзінства людзей. Вялікая таямніца Тройцы пачынала адкрывацца яшчэ ў зямным жыцці Хрыста. Чытаем у Мацвея: «І ахрысціўшыся, Ісус адразу ж выйшаў з вады, і вось расчыніліся яму неба. І угледзеў Духа Божага, які зыходзіў як голуб і прыходзіў на яго. І вось голас з неба, які казаў: гэта ёсць сын мой улюбёны, у якім маю упадабанне». У 2 вершах Евангелія гаворыцца адразу пра Бога Айца, Бога Сына і Бога Духа Святога. У свята Троіцы вернікі гавораць аб з'ясненым факце сашэсці Духа Святога на Ісуса, яго паслядоўнікаў, а значыць нараджэнне царквы. А гэты цуд знешні і ўнутраны. У дзеях напісана: «Пры надыходзе дня Пяцідзясятніцы усе яны былі аднадушна разам». Што здарылася даўно? Праз 50 дзён пасля свята першай Пасхі здарылася адна важная падзея. Бог дараваў народу Тору і ўступіў з імі ў запавет на гары Сінай. Гэта падзея ператварылася ў свята Пяцідзясятніцы ці ў свята Седзьміц або Шавуот. Адно з 3 найбольшых свят. Кожны іудзей мужчынскага полу, які жыў у 30 кіламетрах ад Іерусаліма, абавязаны быў прымаць удзел у 3 святах – Песах, Пяцідзясятніца, Кучкі. Як Пяцідзясятніца тады, так і Тройца зараз нагадваюць пра знешнія і ўнутраныя змены. Тады прайшло 50 дзён пасля Песаха, цяпер прайшло 50 дзён пасля смерці Хрыста, дараванне Торы і дараванне Духа Святога. Як дзіўна і сімвалічна. Што здарылася тады? Давайте прачытаем Дзеі, 2 раздзел, першыя 11 вершаў. «І калі надышоў дзень Пяцідзясятніцы, былі ўсе аднадушна разам. І стаўся раптам шум з неба, быццам ад наляцеўшага гвалтоўнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе яны сядзелі. І паказаліся ім падзеленыя языкі, быццам агнявыя, і паселі на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць аднымі мовамі, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ж у Іерусаліме спыніўшыся юдэі, мужы пабожныя з усякага народу пад небам. І як стаўся голас гэты, зайшлося мноства і ўстрывожылася, бо кожны чуў, што яны гавораць ягонай мовай.
Усе ж дзівіліся і здзіўляліся, кажучы адзін аднаму: «Вось усе гэтыя, што гавораць, ці ж не галілейцы? І як мы чуем, кожны сваю мову, у якой нарадзіліся. Парты, мідзяне, і еляміты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі, Кападокіі, Понту, і Азіі, Фрыгіі, Памфіліі, Егіпту і межаў Лібіі, каля Кірынеі, і прыйшоўшыя рымскія юдэі, празеліты, крыцяне і арабы, чуем іх, што гавораць нашымі мовамі пра веліч Божую». Вучням было абяцана: «Вы возьмеце сілу, як зыдзе на вас Дух Святы, і будзеце мне сведкамі ў Іерусаліме і ва ўсёй Юдэі і Самарыі і нават да краю зямлі». Што гэтыя словы і падзеі значаць зараз? Давайце прыгадаем тэкст з дзеяў. Асэнсаванне таго, што адбылося тады, здольна ўзмацніць наша сведчанне сёння. Першае. Еднасць дзеля Хрыста. Мы прачыталі, што народ ізраільскі сабраўся пакланіцца Богу. Свята аб'яднала іх. Вучні Ісуса атрымалі Духа Святога. Іх адзінства выявілася ў пакланенні Богу. Хрысціянаў пачулі. Я веру, што хрысціянства здольна і сёння аб'яднаць народы. Так і здарылася ў першаапостальскай царкве. На адной царкоўнай лавачцы сядзелі габрэі, язычнікі, багатыя і бедныя, свабодныя і рабы. Тое, што не змагла зрабіць дзяржава, зрабіла царква. У наступным годзе асацыяцыя Білі Грэма праводзіць чарговы кангрэс. Ён пройдзе ў Еўропе і збярэ служыцеляў-місіянераў. Навошта? Рэклама гучыць так, каб запаліць кожнага, з палаючымі вачыма прапаведаваць Евангелле. Адзінства дзеля Хрыста праслаўляе Бога. Адзін мой знаёмы, пастар, паведаміў, што яго папрасілі ад імя бацькоў выступіць на выпускным у дачкі. Мы маліліся і думалі разам. Сэнс яго выступу перад школьнікамі быў простым. Ваша дрэва жыцця будзе квітнець, дзякуючы хрысціянству. Цікава, што дырэктарка школы падхапіла гэтую думку і параіла кожнаму выпускніку ў доме мець і чытаць Біблію. Я глядзеў фотаздымкі, слухаў сведчання і радаваўся, а потым падумаў: разам мы зможам больш служыць, ахвяраваць, пашыраць межы валадарства Божага. Сябры, наша з вамі адзінства, цуд, сведчанне, магчымасці. Другое, што здарылася тады, зразумелая мова. У дзеях мы прачыталі, што ўвесь натоўп складаўся з юдэяў, 5 верш, і празелітаў, 10. Гэта язычнікі, якія прынялі іудзейскі лад жыцця. Усе юдэі размаўлялі на арамейскай, а юдэі ў рассейванні яшчэ і на грэцкай мовах. Хапіла б 2 моў, але вестка пра Бога гучала на многіх мовах. Яна павінна была зачапіць сэрца, таму людзі пачулі і зразумелі яе на роднай мове. Мяне гэтая тэма вельмі непакоіць. Можна на адной мове размаўляць загадкамі. Даволі часта ў цэрквах гучыць ці складана царкоўная мова, ці спрошчана сучасная. Задача ж складаная зрабіць простым, а незразумелая зразумелым. Наколькі вестка Евангелія даходзіць да кожнага, не толькі жыхара нашага горада і краіны, але і госця. Калі нам адчыняцца дзверы і будзе доступ да тэлебачання, радыё, тэатру, ці зможам мы быць зразумелымі і карыснымі людзям? Я крыху вывучаў евангельскі рух у нашай мясцовасці ў пачатку 20-го стагоддзя. Гэта былі шматлікія спробы быць карыснымі розным пластам грамадства, ад сірот да інтэлігенцыі. Дапамога бежанцам, навучанне грамаце, вядзенню гаспадаркі, тэатральныя сустрэчы, музычныя вечарыны. Асобнай увагі заслугоўваюць выдавецкія намаганні. Хрысціянства не кідалася ў вочы і не дамінавала. Яно натуральна ўваходзіла ў культуру і побыт людзей, прыцягвала і працавала. Усё, пра што мы казалі, добра. Але важна не страціць галоўнае, а менавіта. Трэцяе – вялікія справы Божыя. Людзі ў Іерусаліме чулі вучняў. Пра што яны казалі? Пра вялікія справы Божыя. На мой погляд, гэта самая лепшая і дзейсная пропаведь – казаць аб вялікіх справах Божых у сваім жыцці. Нядаўна пасля пропаведзі да мяне падышла жанчына з падзякай за слова. «Бачу, што гэтая тэма прайшла праз ваша сэрца», – сказала яна.
Божыя справы павінны прайсці праз наша сэрца. Той, хто спазнаў ласку Божую, той зможа пра яе расказаць іншым. У нашай царкве падчас нядзельнага набажэнства ёсць рубрыка «Свабодны мікрафон». Кожны можа выйсці наперад і расказаць, як Бог працуе ў яго жыцці. Падзяліцца жывой гісторыяй. Нам трэба часцей гартаць старонкі памяці. У вучня заўсёды ёсць, што расказаць пра настаўніка і пра яго вучэнне. Такім чынам, Бог хоча, каб чалавек не стаяў да Господа спіной, а павярнуўся да яго твараў. У такім разбурэнні Вавілонскай вежы удзельнічае Тройца, воля Айца, справы Сына, сіла Духа Святога. Давайце і мы далучымся да таго, каб навакольныя людзі наблізіліся да Бога. Вось што можа дапамагчы. Наша хрысціянскае адзінства, наша зразумелая мова, наш расповяд пра вялікія справы Божыя. Идет Иисус, и спор о нем. Просто плотник, говорят, кто не знает его. Кто мудр, тот славит, преклонясь. Пламенем огненных очей он зрит в людские сердца. Он в Отце, и в нем Отец, он Слово от Отца, он во имя Господне грядет. Силу имя Господне дает, веру имя Господне дает, радость имя Господне дает, благословен Господь. Час крушения надежд, когда уходят силы прочь, остается лишь одно — на Бога уповать, силу в имени черпать. Во имя Господа Бог даст всего, что ни попроси. Божью волю даст познать через Господа тому, кто во имя Господне грядет. Силу имя Господне дает, веру имя Господне дает, радость имя Господне дает, благословен. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаю вашых пісем і водгукаў. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224 020, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm і ютубе TWR Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.